Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Цэнтр выбаркам і чыноўнікі розных узроўняў не стамляюцца здзіўляць нас падчас сёлетнай выбарчай кампаніі сваёй крэатыўнасцю і творчым падыходам да арганізацыі выбарчай кампаніі. І гаворка нават не пра фармаванне участковых камісій. Розныя. Нечакана высветлілася, што складаная эпідэміялагічная сітуацыя абмяжоўваецца выключна выбарчымі участкамі, іх тэрыторыямі. Каб забяспечыць таемнасць галасавання, неабходна зняць адну фіранку з кабінкі для галасавання, ну і шмат іншых ноу-хау, законнасці якіх мы сёння і абмяркуем з маім госцем у студыі, юрыстам Максімам Знакам. Добрый дзень, спадар Максім. Добрый дзень, Зміцер. Добрый дзень, шановныя слухачы. Рады ўсіх бачыць. Не магу чуць, але ведаю, што вы там ёсць. Ну, яны будуць пісаць. Зараз я буду праз адмысловы чат глядзець усе каментары з усіх нашых соцсетак. Можа быць, будуць задаваць людзі пытання. Тым не менш, Максім, калі вы просто як юрыст назіралі за тым, якія рашэнні прымаліся, ад самага пачатку выбарчай кампаніі, там цэнтр выбаркамам ці там іншымі якімі-небудзь адказнымі чыноўнікамі, якая у вас была рэакцыя? Ну, вядома ж, такая, як усіх, гэта здзіўленне, нават такое, можа, крыху захапленне ад таго, што адбываецца, таму што гэта сапраўды незвычайнае рашэнне, і вось так, як гэтая кампанія праходзіць, не праходзіла яшчэ ні адна дагэтуль. Я спадзяюся, больш не будзе праходзіць так выбарчая кампанія ніколі, таму што, літаральна на кожным кроку, вось ад пачатку рэгістрацыі ініцыятыўных груп і да вось зараз датэрміновае галасаванне праводзіцца, мы бачым, што я, напрыклад, як юрыст, і іншыя мае калегі, яны чытаюць адно напісанае ў кодексу, адбываецца крыху іншае. Конт таго, што адбываецца зараз, ведаеце, мне цяжка дастаткова гэта так апісаць ёміста, але мне пашанцавала. Я, калі ішоў да вас на эфір, зайшоў у кнігарню, тут у вас ёсць побач кнігарня, і набыў вельмі рэдкі такі тавар, калекцыённае выданне. Я зараз хачу яго прадэманстраваць. Я не ведаю, што гэта можна набыць, але за 2 рублі 52 копейкі вось у кнігарні такое ёсць. Я забраў апошні, але можа ёсць у іншых кнігарнях. Зараз пакажу. Вось, ёсць плакат. Это купляецца нават. Гэта так, гэта можна набыць, і вось паглядзіце, вось гэтая вось постаць чалавека, які ідзе на выбарчы участак, яна так маляўніша вось тут все пададзена, што мне здаецца, што нейкія іншыя каментары будуць залішнія. Таму вось мне пашанцавала, у меня такое ёсць, і мы можам бачыць, што вось сапраўды адбываецца зараз выбары прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, якія скончацца 9 жніўня 2020 года. Сапраўды, можа быць, я просто ўжо бачыў гэтую карцінку і там як гэта нам тлумачылі, як это выглядае. Сапраўды, на першы погляд мелася на ўвазе, што рука, бюлетэнь кладзе, але калі так паглядзець больш творча, то... Ведаеце, кожны бачыць сваё, як всякая добрая карціна. Тут можна пабачыць розныя сэнсы. Чалавечка, які ідзе на выбарчы участак. На датэрміновае галасаванне, хутчэй за ўсё. Хутчэй за ўсё так. Дарэчы, пра датэрміновае галасаванне, а дакладней пра назіральнікаў. Усе штабы казалі пра тое, што мы будзем акцэнтаваць сваю увагу менавіта на назіранні. Вось у нас былі адмысловыя эфіры, прысвечаныя гэтаму, дзе былі прадстаўнікі розных штабоў, усе там казалі, пачынаючы ад дзесяткаў, сотен тысяч, да сотен тысяч, колькі яны людзей мабілізуюць на назіранне. І вось сённяшняя сітуацыя. Калі фактычна ніхто з незалежных назіральнікаў не здолеў патрапіць на выбарчыя участкі і назіраць. Вот гэтае рашэнне. Цэнтр выбаркамаў, эпідэміялагічная сітуацыя, абмежаванне колькасці. З пункту гледжання юрыста, як бы вы яго ахарактарызавалі? На мой погляд, тут у нас ёсць канфлікт паміж той пастановай, які прынята
выбарчай камісіі і паміж артыкулам 13 выбарчага кодекса, дзе напісана, якія правы ёсць у назіральнікаў. То бок назіральнік мае права знаходзіцца, знаёміцца, улічваць. Гэта ўсё прапісана. І ў нас ствараецца такая дзіўная вельмі сітуацыя, калі назіральнікі, яны быццам бы акрэдытаваны, то бок яны ўнесены ў адмысловы журнал, яны могуць казаць, што я назіральнік сапраўдны, але ў іх няма ніякіх правоў. І нават іх зараз не толькі не пускаюць там у памяшканне, дзе праводзіцца галасаванне, ім нават забараняюць знаходзіцца, напрыклад, на тэрыторыі школы. Ці сёння кажуць уже нават на зямлі, дзе гэтая школа знаходзіцца, вось за паркан патрэбна, каб яны выйшлі. Таму назіральнік, за чым ён назірае, якім чынам забяспечваюцца яго правы, якія гарантаваны выбарчым заканадаўствам, нам невядома. Больш за тое, нават калі ёсць эпідэміялагічная сітуацыя, нават калі гаворка ідзе пра выкананне гэтай пастановы выбарчай камісіі, якая, на мой погляд, вельмі спрэчная, там прапісана, што гэта ў час для галасавання. І вось калі сканчаецца дзень галасавання на выбарчых участках, вывешваецца пратакол. Дык вось гэты пратакол таксама не даюць, напрыклад, вось мне казалі, што на тэрыторыі Фрунзенскага раёна нікому не далі сфатаграфаваць пратакол, які быў за ўчорашні дзень. То бок непаразумела, што чаму нават у той час, калі і сябры камісіі пакідаюць гэтыя выбарчыя памяшкання для галасавання, чаму нават тады нельга гэтаму назіральніку прыйсці і за нечым там назіраць. Што такога страшэннага адбудзецца, калі назіральнік будзе знаходзіцца, напрыклад, на тэрыторыі школы? Таму што калі яны стаяць моўчкі і проста глядзяць, ніякага разумення, чым гэта можа пашкодзіць, ці хто за гэта можа там нейкім чынам, не ведаю, як каранавірус можа распаўсюдзіцца ад таго, што ў пустое памяшканне зойдзе назіральнік, нам цяжка сказаць. Ну, мне ўвогуле, сапраўды, вот я на пачатку адзначыў, дзіўная сітуацыя, што вот, скажем, збіраць 3000 чалавек у Палацы Рэспублікі ніякі каранавірус і эпідэміялагічная сітуацыя не перашкаджае, а прысутнічаць на выбарчым участку назіральнікам не тром, а раней жа ж можна было там колькі заўгодна, колькі прыйшло, зарэгістравалася, то гэта тут вот нешта раптам усплывае. Крыху папраўлю. Ну, па-першае, праз кожны выбарчы ўчастак таксама пройдзе ад 1000 до 3000 чалавек, то бок столькі ёсць выбаршчыкаў на участку. І тут яшчэ усе блытаюць. Выбарчы ўчастак — гэта тэрыторыя ў межах нейкага там населенага пункта альбо некалькіх, то бок гэта ўся плошча участка, у тым ліку дамы жылыя і так далей. А мы кажам пра знаходжанне назіральніка ў памяшканні для галасавання. Таму яны на участку знаходзяцца, ну, фізічна, гэта участак, але ў памяшканні для галасавання іх не пускаюць. Што рабіць? Вот што б вы параілі як юрыст рабіць тым назіральнікам, якіх, ну, першы момант, яны прыйшлі, іх не пускаюць, ім адмаўляюць. Другі момант, яны прыйшлі, сказалі: ну ладно, добра, мы пагаджаемся з тым, што вы нас не пускаеце вот у само памяшканне там выбарчага участка, але вот мы там тут вот у холе ў школе ці на прыступках школы будзем там, дзе размешчаны участак, знаходзіцца, ну і хаця б лічыць тых, хто прыходзіць галасаваць. Але нават у гэтай сітуацыі вот здараюцца незразумелыя нейкія сітуацыі, як сёння там назіральніцу Інну Дабратвор раптам па патрабаванні старшыні камісіі загрузілі ў міліцэйскую машыну, павезлі ў завадскі РАУС, ну, праўда, адтуль на той жа машыне і прывезлі ізноўку на участак. Але у гэтай сітуацыі што рабіць? Можна да нечага апеляваць? Апеляваць да нечага можна заўсёды. То гэта разныя пытанні, ці можна апеляваць і што рабіць. Насамрэч, я ведаю, што ёсць каардынатары ў гэтых назіральнікаў незалежных, ёсць некалькі арганізацый, якія аказваюць метадычную дапамогу, ёсць платформа Зубар, на якой збіраюцца нейкія абвесткі пра ўсе парушэнні, якія былі. І тут самае галоўнае для тых назіральнікаў, якія вось у дадзенай сітуацыі маюць мужнасць выходзіць на
гэтыя участкі, дакладна падыходзіць да памяшкання і назіраць, перш за ўсё вось на перыяд, калі ідзе датэрмінованае галасаванне, ім трэба сябе берагчы, таму што вядома, адзінае, што яны могуць кантраляваць, калі іх не пускаюць на тэрыторыю гэтых участкаў, гэта яны могуць кантраляваць явку. Як толькі яны прыходзяць ўжо ў памяшканне і скажуць, што мы тут знаходзімся, ёсць ужо некалькі разоў гэта адбывалася, прыходзіць міліцыя і пачынае складваць пратаколы нават за непрадпарадкаванне міліцыі, калі тая кажа, што яны павінны з гэтага памяшкання сысці. Так, на мой погляд, гэтыя патрабаванні яны не адпавядаюць выбарчаму кодексу, і магчыма гэта можна аскардзіць, але нешта адбываецца сёння, а абскардзіць можна калісьці потым. Таму мая рэкамендацыя была гэтым назіральнікам, гэта не спрашацца на дадзены момант, выконваць свае абавязкі по кантролю яўкі, тым парадку, які гэта дазваляе рабіць зараз. Але што датычыцца ўжо дня, калі будзе праводзіцца назірання в асноўны дзень галасавання, мне здаецца, што няма нават у той пастанове Цэнтральнай выбарчай камісіі, там не абмежоўваецца знаходжанне назіральніка падчас падліку галасоў, і сапраўды назіральнік кожны, калі ён акрэдытаваўся, ён мае права на тое, каб пабачыць той самы пратакол і сфатаграваць яго сябе, каб ведаць, што адбылося на ягоным участку. Вось. Таму, зноў-такі, гэта маё меркаванне, аднак ёсць ініцыятывы, я ведаю, ёсць там каманды нейкія, ёсць назіральнікі незалежныя, якія аб'ядноўваюцца, абменьваюцца вопытам, і калі хтосьці назірае вось, і не мае доступу да гэтых усіх парадаў сваіх паплечнікаў, то можна проста далучыцца да платформы, і нейкім чынам там самарэгулявацца. Гэта самае лепшае, што можа адбыцца. Ну так, сапраўды, вот у тэлеграм-канале, да прыкладу, ёсць такі, дакладней, у тэлеграме ёсць такі канал, ён так і называецца «Чат назіральнікаў», ён адкрыты, дзе ёсць шмат розных такіх парадаў, што рабіць, як рабіць, нават прыклады, там, скажем, там, скаргаў, якія можна пісаць, як правільна пісаць, каб это не было там прызнана, што недакладна складзена ці яшчэ што-нибудь. Дадзім слова нашим слухачам, гледачам. Ірына Лапіцкая пытаецца, у вас можа быць крыху не па тэме, але ўсё адно па тэме выбараў. Ці будзе Максім Знак абскарджваць рашэнне Вярхоўнага суда Беларусі па нерэгістрацыі кандыдата ў міжнародным судзе ААН у Гаазе? В міжнародным судзе ААН у Гаазе, па-першае, зараз крыху іншая павестка, па-другое, што датычыцца міжнародных судоў, то у Віктара Бабарыкі ёсць каманда адвакатаў, якая зараз працуе па крымінальнай справе, якая заведзена, і там, я ведаю, ёсць спецыялісты менавіта па міжнародных судах, і, вядома, ужо вядзецца праца, ужо поданы нейкія скаргі, яны будуць разгледжаны. Што датычыцца адмовы рэгістрацыі, так, гэта таксама будзе ўзнята на міжнародны ўзровень, калі да гэтага дойдзе час, але зараз, перш за ўсё, гэта тыя скаргі, якія былі поданы наконт крымінальнай справы. Дмітрый С. з Ютуба пытаецца, з улікам ужо тых фактаў, якія маюцца парушэнняў, можна не прызнаваць гэтыя выбары, але як можна гэта выразіць, але як можна выразіць это законна і запатрабаваць новых выбараў? Тут ёсць некалькі ў гэтага пытання, гэта добрае пытанне, і тут, каб усе разумелі, што можа кожны рабіць в такой сітуацыі. То есть, перш за ўсё, што можна зрабіць літаральна кожнаму беларусу, гэта зразумець, зараз у нас есть нейкія ўскосныя доказы таго, што адбываецца нешта не па законе. Аднак заўсёды ў судах ці ў нейкіх органах, дзе будзе спрэчкі вырашацца, там трэба ж нешта больш дакладнае, чым скосныя доказы. І адно з простых нейкіх рэчаў, якія можна зрабіць, можна
кожны вось беларус, хто у кого баліць душа вось за тое, што адбываецца зараз, можа паглядзець, а ці ён сам і ўсе яго знаёмыя, все улічваючы тым, там, з кім ён хадзіў у школу, ў інстытут, там яго нейкія сваякі, сябры, ці яны ўсё уже зарэгістраваныя у платформе «Голас» Беларусь 2020.org. Таму што там сапраўды ёсць магчымасць даведацца пра маштабы таго, што адбываецца. На дадзены момант, наколькі я ведаю, там каля 750 тысячаў зарэгістравалася выбарнікаў. Калі 2 ці 3 разы кожны запіша па аднаму, то ўжо будзе тыя самая колькасць выбарнікаў, якая у нас ёсць па краіне. Таму вось першае, што можна зрабіць, не чакаючы там, хто чаго будзе абскарджваць, гэта праверыць, ці ўсе знаёмыя ёсць гэтай платформе. Няважна, за каго яны галасуюць. Ці нават калі яны за байкот, ці нават калі яны супраць усіх. Яны павінны быць у гэтай сістэме, каб мы ведалі нейкія альтэрнатыўныя лічбы, якія могуць быць правераны, якія могуць быць удакладнены з дапамогай, там жа ёсць і захоўванне дадзеных на прамысловых серверах, і шифраванне, і нумар тэлефона улічваецца. То бок там ёсць магчымасць праверыць гэтыя дадзеныя. Гэта першы крок, што можа зрабіць кожны. Што датычыцца таго, як юрыдычна абскарджваюцца выбары, у нас ёсць адзін артыкул у выбарчым кодексе, там працэдура такая, што цягам 3 дзён пасля таго, як выбары праведзены, можна падаць скаргу ў цэнтральную выбарную камісію, любы кандыдат у прэзідэнты, то бок таксама абмежаваны суб'ект. Толькі кандыдаты у прэзідэнты могуць скардзіцца на несапраўднасць вынікаў выбараў. І калі камісія разглядае, потым ёсць яшчэ магчымасць абскарджваць у Верховны суд. То бок зараз тое, што адбываецца, і тое, над чым тым ліку працуюць шмат хто з маіх калег, гэта збор дадзеных па ўсіх парушэннях, якія вось існавалі ад пачатку кампаніі і да 9 жніўня. Таму што фармуліроўка у выбарчым кодексе, так на памяць не скажу, аднак сэнс там такі, што альбо гэта парушэнні выбарнага заканадаўства, якія маглі паўплываць на вынікі, альбо гэта недакладны падлік галасоў. Таму ўсё тое, што адбывалася, і калі быў палітычны пераслед, і калі было невылучэнне нейкіх ініцыятыўных груп кандыдатаў, і калі было там брак гэтых подпісаў і ўсё астатняе, гэта павінна ўсё быць занатавана з прозвішчамі, з дадзенымі там пра дату месца, калі адбывалася кожнае парушэнне, і ўсё гэта павінна быць у гэтай вялікай скаргі, якая, калі сапраўды будуць вынікі выбары не такія, якія адпавядаюць волі выбарнікаў, то не толькі несапраўдны падлік галасоў, аднак і ўсё тое, што рабілася на працягу ўсёй кампаніі, трэба уносіць скаргу. І я ведаю, што гэта праца робіцца, і вось ёсць платформы для назіральнікаў. За ўчорашні дзень, там, мне здаецца, по стану на вечар там было больш за 6 сотен парушэнняў, і гэта было яшчэ да таго, як пабачылі гэтыя выніковыя пратаколы. А вы ведаеце, што ў пратаколах таксама назіральнікі кажуць, што яны там, напрыклад, бачылі 30 чалавек, а у пратаколе запісана 2,5 сотні, ці 10 чалавек, а запісана 49. Таму ўсё гэтыя дадзеныя збіраюцца, там удакладняюцца все дэталі, і гэта, вядома, будзе і выкарыстоўвацца, і гэта захаваецца, зараз уже назаўсёды, таму што ўсё гэта робіцца з дапамогай тэхналогіі і з захаваннем усіх доказаў. Мы ўжо ўсё гэта робіцца сапраўды. Зараз з'явілася вельмі шмат фота першых пратаколаў першага дня галасавання, дзе мы бачым просто нерэальныя лічбы і бачым сведчанне назіральнікаў, якія былі на гэтых участках ці каля гэтых участках, і якія, як вы правильно сказали, сцвярджаюць, што па маіх падліках, а я нікуды не сыходзіла ні на хвілінку, там прайшло 30 чалавек, а ў пратаколе запісана 150, там, да прыкладу. Такіх прыкладаў шмат. Тым не менш, мы кажам, я тут зараз крыху маральны бок, што былі звароты.
да сябраў камісій, да там тых настаўнікаў, якія ў гэтых камісіях, падлічыце нашыя галасы сумленна. Як мы бачым, ну, можа, не пачыталі яны гэтыя звароты, не дайшлі яны да іх, да сябраў гэтых камісій. Як юрыст, скажыце ж, што можа пагражаць людзям, якія вось гэтым займаюцца? Ну, па-першае, давайте мы гэтых сябраў камісіі не будзем усіх казаць, што усе сябры камісіі робяць нешта несумленна, не чыталі звароты. Таксама бачу дадзеныя пратаколы, я ведаю асабіста тыя часткі, дзе вось прыйшло, напрыклад, 6 чалавек. Назіральнік кажа, было 6 чалавек, у пратаколе напісана 6 чалавек. Нават калі на ўчасткі там 900 чалавек. То бок такіх участкаў дастаткова шмат. Мы ведаем пра ўсе негатыўныя вось такія, ну, кожнае парушэнне, яно становіцца вядомым. Але ў нас амаль 6 тысячаў участкаў увогуле. Вось. Таму я спадзяюся ўсё ж такі, што адсотак тых, хто не будзе рабіць парушэння, на больш, чым тых, хто парушэнне гэтае робіць, па-першае. Па-другое, тое, што я казаў, што абскарджваць вынікі выбараў можа толькі кандыдат прэзідэнта, не азначае, што няма ніякай адказнасці. Адказнасць ёсць, і гэта адказнасць перад любой асобай, якая вось ад такіх дзеянняў, ну, нейкім чынам цярпела. Напрыклад, па ўсім дзеянням, якія замінаюць у выкананні сваіх выбарных прав, гэта артыкул 9.10 Кодекс адміністрацыйных правапарушэннях. Напрыклад, калі хтосьці заглядывае ў кабінку, вмешваецца ў тайну галасавання, то гэта, ну, безусловна, ёсць вось гэты артыкул. Што датычыцца тых, хто сапраўды, ведаючы сапраўдную колькасць, піша ў бюлетэні іншую колькасць выбарнікаў. Я ведаю, што ў мяне адзін знаёмы быў назіральнікам, ён учора мне тэлефанаваў, і сёння я ведаю, ён падаў заяву у міліцыю, у раённы аддзел унутраных спраў, дзе напісаў, што вось я прысутнічаў на выбарным участку каля памяшкання, я пабачыў такіх-то людзей, больш нікога не было, я быў увесь дзень. Старшыня камісіі такі, намеснік такі, у камісіі такія-то людзі знаходзіліся на тэрыторыі гэтай памяшкання для галасавання. У 5 разоў больш колькасць пазначана выбарнікаў у пратаколе, і ёсць падазрэнне на то, што артыкул 192 крымінальнага кодексу парушаецца. Таму што калі робяцца некія дзеянні накіраваныя на фальсіфікацыю вынікаў выбараў, то кожны сябар камісіі, ён патэнцыйна можа быць прыцягнуты да адказнасці згодна з артыкулам 192 крымінальнага кодекса, і там пазбаўлення волі да 5 гадоў можа быць у якасці парушэння. Я ведаю, што назіральнікі зараз уже пачалі вось нават па гэтых фактах першага дня, калі ў нас раптоўна за першы дзень амаль 5% ад усього насельніцтва прагаласавала, вось уже па гэтых фактаў заявы былі пададзены, і гэтыя заявы павінны быць разгледжаны і дан адказ кожнаму, хто звяртаўся. Расціслаў Піванаў піша: Максім, дзякуй, хопіць беззаконня і завочнай званочнай прававой сістэмы. А ў мяне будзе пытанне, пра якое вы ўжо закранулі, пра вось галасаванне таемнае, нібыта паводле выбарчага заканадаўства, галасаванне ў кабінках для галасавання, з якіх прыбралі зараз гэтае адну фіранку, то есть пакінулі адкрытым адзін бок. Наколькі гэта супярэчыць, не супярэчыць, там, можа быць, выбарчаму заканадаўству ці яшчэ якім-небудзь нарматыўным актам, першае, і па-другое, калі я, прагаласаваўшы, дастаю тэлефон, хочу сфотаграфаваць свой бюлетень, і раптам падскаквае да мяне там сябра камісіі, старшыня камісіі ці міліцыянер, які дзежурыць на участку, і кажа: гэта забаронена рабіць, мае дзеянні. Так, давайте спачатку пачнем з фіранак. Я бачу такія участкі, дзе ўвогуле ніводнай фіранкі няма, то бок з 4 бакоў яны адчынены ўсім ветрам, і гэта такі цікавы архітэктурны помнік.
Что датычыцца тайны Цікавы архітэктурны помнік беларускім выбарам 2020. Это добрый такі образ. Што датычыцца права на тайнае галасаванне, сапраўды ёсць гарантыя, яна і ў канстытуцыі, яна і ў выбарным кодэксе пазначана. Ніхто не можа ніякім чынам кантраляваць, як выбарнік робіць свой выбар. То бок гэта гарантыя з боку дзяржавы. Выбарнік гэта яго права, ён можа ён увогуле хоча ўсім паказаць, як ён любіць свой выбар, ён гэта можа зрабіць адкрыта. Ну, я лічу, што можа зрабіць адкрыта. Лідзія Міхайлаўна, калі адказвала ў гэтай студыі, мне здаецца, на гэтае ж пытанне, яна казала, што яна лічыць гэта агітацыяй. Ну, гэта могуць быць супярэчнасці, аднак выбарнік можа гэта зрабіць, гэта не з'яўляецца парушэннем тайны галасавання, гэта толькі можа з'яўляцца парушэннем агітацыі ў дзень галасавання, толькі 9 жніўня. Што датычыцца таго, што могуць зрабіць гэтым сябры камісіі, вось яны не ў праве ніякім чынам падглядаць, назіраць і рабіць нейкія высновы наконт таго, як ён галасуе. Калі мы прыбіраем фіранку, што у нас адбываецца? У нас адбываецца тое, што мы можам пабачыць, якім чынам выбарнік, ну, па менш меры, дзе яго там асадка знаходзіцца адносна паперкі, якая ў яго руках. Бок я думаю, што калі аддаць там айцішнікам гэтую задачу, то яны змогуць зрабіць нейкі, каб з відэакамеры можна было здымаць і з нейкай ступенем дакладнасці сказаць, хто за каго прагаласаваў. Таму фіранка патрэбна для тых, хто не хоча, каб бачылі, як яны ставяць нейкія там крыжыкі ці птушачкі ў бюлетэнях. Але ў нас што ёсць, то ёсць. Фіранак няма. І назіральнікі, вядома ж, аб гэтым будуць пісаць, таму што гэта парушае не толькі прынцып тайны галасавання, якое ёсць у нашым кодэксе, аднак таксама ёсць і міжнародныя дакументы, у тым ліку канвенцыя СНГ, дзе больш падрабязна пра гэта напісана. Так, гэта парушэнне. Зараз да апошняга пытання, што рабіць, калі падчас знаходжання ў гэтай кабінкі ці паміж гэтымі нейкімі палкамі металічнымі, якія стаяць, што рабіць, калі падыходзіць сябра камісіі і кажа, што тут нельга здымаць. Тут сітуацыя такая. У нас напісана, што на памяшканні для галасавання нельга праводзіць фотаздымку без дазволу старшыні камісіі, аднак гэта правіла для назіральнікаў. Для прэсы, напрыклад, такое правіла не дзейнічае. Для выбарнікаў такое правіла таксама не павінна дзейнічаць, асабліва калі яны фатаграфуюць свой уласны бюлетэнь. Так яны не фатаграфуюць памяшкання камісіі, яны не фатаграфуюць там сябраў камісіі, не фатаграфуюць іншых выбарнікаў. Яны фатаграфуюць тую паперку, дзе яны паставілі нейкую адзнаку. Ніякага парушэння я ў гэтым не бачу. А калі падыходзіць хтосьці і кажа, што гэта забаронена, то па-першае, ён павінен паказаць, дзе гэта забаронена, а па-другое, ён павінен растлумачыць, як так адбылося, што ён гэта заўважыў і чаму ён назірае за тым працэсам, калі выбарнік робіць свой выбар. І мне вось дагэтуль невядома пра тое, каб такія прэцэдэнты былі, каб хтосьці там падыходзіў да кабінкі і казаў, што нельга фатаграфаваць. Я ведаю, што размешчаны там нейкія аб'явы пра гэта, я ведаю, што няма фіранак, а вось каб кагосьці за гэта ўжо пакаралі, такое мне невядома. Ларыса Серада пытаецца пра платформу «Голас». Ці магу я зарэгістраваць сваю маці, якая жыве ў іншым горадзе? Ёй 84 года, яна будзе галасаваць за Ціханаўскую, але я не смагу быць радам з ёй падчас галасавання, і яна, напэўна, не зможа сфотаграфаваць сама свой бюлетэнь. Як правільна паступіць? Так, ну, па-першае, у платформы «Голас» ёсць два этапы. Першы этап – гэта да таго, як прагаласаваў, можна расказаць пра свой намер платформы. То бок зарэгістраваць свой голас без бюлетэня. І гэта можна зрабіць для ўсіх, у тым ліку для тых, у каго няма смартфона. Як гэта робіцца, там ёсць тлумачэнне на платформе. Ну, той, хто больш дасведчаны у тэхнічных пытаннях, можа стварыць так званы часовы веб-профіль Telegram. Уся адно дашлецца СМС на той мабільны нумар,
які будзе нумарам выбарніка, то бок маці павінна будзе сказаць код з гэтага смс, толькі пасля гэтага можна будзе праз гэты тэлеграм, які аформлены на гэты нумар, прагаласаваць. Гэта зроблена для каго, каб не было ніякіх накрутак, каб кожны голас азначаў адзін нумар, які ёсць за нейкай фізічнай асобай, закрэплены, і можна даведацца, што гэта за фізічная асоба. Вось. Што датычыцца этапа пра здымкі бюлетэня, то гэта такі дадатковы крок, які робіцца ўжо толькі пасля таго, як адбылося працэдура галасавання, і калі няма магчымасці гэта зрабіць, то, вядома, гэта не зробіцца. Аднак механіка тая ж самая. То бок, калі, напрыклад, гэта дачка будзе галасаваць разам з маці, і калі яна здыме бюлетэнь яе і пашпарт на свой тэлефон, аднак потым з профіля маці праз тэлеграм, з пацверджанага профіля, які пацверджаны смс, дашле гэтую фото бюлетэня, то я так разумею, што гэта палічыцца як пацверджаны голас і пацверджаны бюлетэнем. Аднак вось на дадзены момант, мне здаецца, самае асноўнае гэта проста вось па намерам зразумець, можа пасля выбараў зразумець, што адбываецца і які агульны настрой і агульная тэмпература па ўсім выбарнікам. Екатерина Данейка піша: а вы ведаеце, што оказывается люди нават маладыя баяцца там зарэгістравацца, яны пра платформу ведаюць, але не робяць гэтага з-за страха. Я думаю, гэта не пытанне, а так констатацыя. Што тут можна сказаць? Страх, трэба пазбаўляцца страху. Давайте лічыць гэта пытаннем, таму я адкажу, што так, мне здаецца, што ўсё, што робіцца і з гэтымі фіранкамі, і з гэтымі абвесткамі пра тое, што нельга фатаграфаваць, і з гэтымі па тэлебачанню абвесткамі, што не прадугледжанне заканадаўствам фатаграфавання, і са шмат іншымі дзіўнымі рэчамі, гэта ўсё акурат нацэлена на той самы страх. І страх гэты ірацыянальны, то бок ён не мае ніякага падмурку, ён грунтуецца на тым, што нельга рабіць тое, што па закону рабіць можна. І адзінае, што можна сказаць і што напісана, вы можете зайти на веб-сайт «Голас», можна нават праз ананімайзер, але там будзе напісана, як гэта працуе і чаму тыя дадзеныя, якія вы адправіце, ніколі без вашай згоды не стануць нікому вядомыя. На дадзены момант там нумар тэлефона, гэта адзінае, што аддае выбарнік, ён адмысловым чынам шыфруецца, і ўсё гэта захоўваецца па-за межамі Беларусі на нейкіх серверах, якія ў іншых краінах стаяць. Таму вы можете пачытаць тэхнічнае апісанне, і там рызыкаў для выбарніка ніякага няма. Асабліва ўлічваючы тую колькасць сотні тысячаў, якія ўжо там зарэгістраваны, уявіць, што нешта будзе адбывацца, нейкія кары будуць для гэтых всіх людзей, гэта немагчыма проста. Тым не менш, канспіролог юзер 301 піша: ага, напрамую на сервера ФСБ будуць перадаваць свае звесткі. Пакінем гэта канспіролагу. Оліка задае больш сур'ёзнае пытанне: як правільна паступіць, калі бачыш парушэнні на выбарчым участке ў амбасадзе? Куды скардзіцца, вызываць паліцыю іншай дзяржавы? Я думаю, што паліцыя іншай дзяржавы, і слава Богу, не прыйдзе на тэрыторыю Рэспублікі Беларусь, не будзе там нешта рабіць, таму што амбасада — гэта тэрыторыя Рэспублікі Беларусь. Што датычыцца фіксацыі парушэння, то правілы такія ж, як і у Беларусі. Ёсць магчымасць у кожнага выбарніка самастойна гэтае парушэнне праз, напрыклад, тэлеграм-боты, якія ёсць. Альбо, хутчэй за ўсё, у амбасадзе ці каля амбасады будзе знаходзіцца назіральнік, і гэтаму назіральніку можна будзе расказаць пра парушэнне, і ён раскажа, якім чынам гэтае парушэнне можна зафіксаваць. На заканчэнне два пытанні. Адно такое агульнавыбарчае задаюць вам, ведаючы, відаць, можа быць, вашыя палітычныя перавагі, скажем так. Пытаюцца, ці не назіраючы за ўсім, што зараз адбываецца, ці не варта ўсім кандыдатам здымацца з выбараў? Гэта пытанне, ведаеце, можна
казаць варта рабіць адно, варта рабіць іншае, давайте разглядаць тыя варыянты, якія ёсць рэальныя. Наколькі я ведаю, што 3 з 5 кандыдатаў ўжо сказалі, што мы дакладна не будзем здымацца з выбараў. У аднаго, здаецца, ніхто ўвогуле не запытываў, можаце запытацца. Вось Святлана Ціхановская таксама не каментавала ніяк. Таму, можа быць, у нейкім ідэальным сусвеце все кандыдаты, калі бачаць, што выбары вось такія спачатку пайшлі неяк не так, усе павінны былі зняцца і новыя выбары праводзіць. Але ў нас ёсць то, што ёсць, і выбары адбудуцца 9 жніўня. Што будзе, крак лапчаты пытаецца, што будзе, калі я прыйду на ўчастак са сваімі фіранкамі? Моя жонка ўчора яшчэ параіла такі плашч шырокі, як у Бэтмена, адзець і расхінуць. Тут патрэбна, каб под плашчом штосьці было, таму што гэта можа быць парушэнне. А што датычыцца сваіх фіранак, альбо палаценца, ведаеце, як на пляжы, калі няма распранальні, да, то можна завесіцца. Ніякага парушэння ў гэтым не бачу. Можна прыходзіць удвох, адзін трымае гэты рушнічок, а іншы там робіць фатаграфію, ці не робіць фатаграфію, ніхто пра гэта не даведаецца, таму што гэта тайна галасавання. Ну і таксама пытанне, ўсё ж такі не закранули апошняе. Што вы скажаце наконт сітуацыі, калі прадстаўнікі аб'яднанага штаба прыязджаюць на мітынг, запланаваны на месцы, якое адведзена мясцовымі ўладамі для правядзення мітынга, і раптам там высвятляецца, што вось 20 гадоў нікому не патрэбна было, а тут вот зараз менавіта ў гэты дзень там будаўнічыя працы распачалі, ці канцэрт з нагоды чыгуначных войскаў вырашылі арганізаваць. Як вы гэта як юрыст ацэньваеце? Ну, ведаеце, у нас агулам менш за 150 месцаў в Беларусі, дзе можна збірацца. І тое, што вось у адзін дзень па ўсіх там пачаліся нейкія траблы з каналізацыі ці з іншымі нейкімі сістэмамі, гэта вельмі непакоіць. Што ў нас адбываецца ўвогуле ў краіне, калі такое адбываецца вось на гэтых малай колькасці месцаў. Ну, а калі сур'ёзна, то мы бачым, што не толькі сустрэчы з кандыдатамі, не толькі з Святланай Ціхановскай даверанымі асобамі, а ўчора была інфармацыя, што па іншым кандыдатам яны таксама такія ж цяжкасці сустрэлі. І нават выбарнікі, якія падалі заявкі на правядзенне сабранняў, ну, у актавай зале школы кожны можна, там ёсць вельмі простая працэдура, можна сабрацца з сябрамі, суседзямі і абмяркоўваць. Гэта гарантавана 45-м артыкулам выбарнага кодекса. Нават гэтыя сустрэчы, дзе не было нікога ад кандыдату, яны таксама па тэхнічных прычынах нейкіх не адбыліся. І таму ёсць нейкі когнітыўны дысананс. Мы бачым, што ў нас дзейны кіраўнік дзяржавы і ў пятніцу, і учора кажа, што калі ласка, рабіце, што хаціце, там прамаўляеце, мы нічога супраць не маем, забяспечце ім магчымасць да выбараў там крычаць. І адначасова мы бачым, як знянацку па ўсіх мясцовых там уладах нібыта вірус распаўсюджваецца вось гэтай аварыі і немагчымасць правядзення мерапрыемстваў. То бок вось мы спадзяемся, што гэтая праблема нейкім чынам вырашыцца, і ўжо літаральна заўтра ўсё будзе добра ў краіне, не будзе прарываць. Напрыклад, плошча Бангалор, ну, парк дружбы народаў, я не ведаю, ці ёсць там каналізацыя дзесьці пасярод гэтага парку, але хацелось бы, каб яна не прарвала заўтра акурат увечары. Ну, гэта быў ваш адказ на пытанне ўсё ж такі, ці будзе заўтра мітынг, то ёсць спадзяванне, што будзе. У меня заўсёды, я аптыміст, у меня спадзяванняў добрых вельмі шмат. Да, то есть вот Максим з тых людзей, у якога шклянка напалову поўная заўсёды. У меня шклянка, дарэчы, амаль што зусім поўная. Такім чынам будзем лічыць і спадзявацца, што заўтра будзе мітынг, заўтра будзе выдатны канцэрт, і ні каналізацыя, ні чыгуначныя войскі нам не перашкодзяць. Максим, знак? Чыгуначным войскам рэспект. Я вельмі паважаю чыгуначныя войскі. Іх з надыходзячым святам. Далучаемся. Я зараз чакаў, што скажа, а я служыў у чыгуначных войсках. Ну, на жаль, не. Дзякуй. Юрыст Максим Знак, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.